У Беларусі праз афганскую войну прошли 30 тысяч человек. 4 тысячи из них проживают на Брэшчыне. Как бы система не работала, но все равно мы же прекрасно понимаем, присутствует и человеческий фактор. Может быть, какие-то вопросы недорешены до конца, может быть, просто нужно какое-то вмешательство и понимание. Поэтому эта встреча именно на это и рассчитана. Ну а то, что эти люди заслуживают уважения, заслуживают почитания, почести, уважения, это однозначно, и поэтому мы этой политики придерживаемся. На парадку дня сустрэчы медыцынскае і сацыяльнае абслугоўванне, жыллёвыя пытанні. Усе яны паспяхова вырашаюцца. У асноўным на месцах, але пры неабходнасці гатова дапамагчы і абласная ўлада. Важнае пытанне на сустрэчы падняла брэсцкая гарадская арганізацыя Союза ветэранов войны ў Афганистане. Непосредственно на этой встрече один из ведущих вопросов – это будет возможности реабилитации инвалидов и членов семей в санаторных и других оздоровительных учреждениях нашей области. Сацыяльная падтрымка ветэранаў, інвалідаў і членаў сем'яў воінаў-інтэрнацыяналістаў – важнае пытанне. Таму яго вырашэнню кіраўніцтва вобласці паабяцала паспрыяць. Адна з важных задач воінаў-інтэрнацыяналістаў і патрыятычная работа. У школах тэме афганскай вайны патрэбна надаваць большую увагу. Такую прапанову выказалі прадстаўнікі раённых арганізацый Саюза ветэранаў вайны ў Афганістане. Анастасія Цыкунт, Грана Капян, тэлерадыёкампанія «Брэст».